Вітаю вас, сябры. Вельмі прыемна вас бачыць. Дзякую, хто такі поздні час, палова 10 вечара долучыўся да нас. І мы сёння як абмяркоўваем падзеі, якія адбываюцца. Ужо можна сказаць так, трох кантактныя групы, навуковыя кантактныя групы. Гэта Беларусь, гэта Польшча, гэта Украіна. Сюды яшчэ можна было долучыць Літву і, канешне, Латвію. Вітаю, Ромович, вітаю, дякую, що долучилися. Т-84 Upload Ukraine, вітаю вас, дякую, що забігли до нас. Сьогодні будемо обмірковувати останніх трьох днів, тому що нехто хворів і не було можливості з вами вийти у ефірчик, але у час зараз добре, тому готові, що називається, доволі, звісно. Сьогодні буду розповідати, що відбувалося за ці дні, які останні новини, тільки що прийшла новина так само з Єврозв'язу, що вони вирішили, але трошку усе крок за кроком, дві головні новини. Перша новина – це стало більш-менш відомо по судилищу, яке відбувається у Гомлі. Буде проходити у зачиненому режимі. Пані Марина Адамович спробує трапити на ганебний абсолютно процес. Її відмовляють покуль. Ми чекаємо, звісно, новину, тому що присуди, які світять нашим хлопцям, на жаль, упевненості в завтрашні ніяк не вселяються. Я нагадаю, так звана справа Тихановського, 6 чоловік зараз під кримінальними артикулами, які передбачають від 12 до 15 років за заточення. Конечно, мы робим все для того, как этого не пропустить, сусветную суполку протягнути до этой події, але тяжко у інформаційному полі. Завтра ми зустрічаємося з ШОС, це штаб об'єднаних сил. Я не веду я на стрімі, поки не согласовали, але що завтра буде відбуватися, ви ведете, або не ведете. Завтра ми будемо обмірковувати документ. Свого часу Віктор Гончар зробив вельми годний документ по Конституції 96-го году. Він витяг всі основні порушення і дав заключення, що вона не відповідає дійсності, що вона зрадницька. Зараз ШОС і об'єднані сили закликають до перше подписание этого заключения с нашего боку. Я уже погодилася на согласовании, находится документ у моей команды. Мы чекаем отказу боку Великої Суполки. Ну и завтра непосредственно, коли отримається рестрим, ми зробимо рестрим на канал. Бачите, будь ласка. Я зрозуміла. Дякую. Зараз приберемо, пишіть, що орехи у нас. Давайте так поглядим. Напишите мне, коли ласка. Ехо. Дякую, пані Марина. Дякую, зараз приберемо, тому що шмат працює, сьогодні шмат відео, і десь я не вимкнула комусь мікрофон. Так, все, дякую. Дякую моїм модераторам, які сочать за трансляцією і повідомляють одразу про алярмові ситуації, які відбуваються. Я щиро дякую. Завтра будемо обмірковувати документ Віктора Гончара. Я нагадаю, він був забитий, але протягувати його справу, я ще раз кажу, вже підкреслюю, я на боку людей, які дотримлюються, що необхідно повертатися до Конституції 1994 року і надати такий переходний термін для того, щоб визначитися з новим документом уже у вольній Білорусі, щоб люди спокійно могли приймати уділ у його розпрацовці. Зараз це не першопочаткова, скажімо так, справа, якою ми повинні займатися.
амаль 1500 людей зараз у нас палітычных зняволеных. Трошки спойлерну, калі атрымаецца заўтра размова, мы выходзім у эфір з Вячеславом Сікорай. Вы ведаеце, што нейкі скандал спрабуюць зрабіць зараз з яго прозвішчам. Мы сёння літаральна з ім размаўлялі. Я не магу дакладна казаць пра некаторыя рэчы, таму што я не прымала ў гэтых справах яго удзелу, але я лічу, што вельмі моцна памыліліся карацелі, калі размясцілі яго дадзеныя на сваіх рэсурсах. Я падтрымала яго ў пытаннях дапамогі бежанцаў. Я лічу, што тое, што яны размясцілі наконт адсутнасці дапамогі з яго боку, гэта абсалютная хлусня, таму што я непасрэдна з ім працавала ў гэтых пытаннях і шчыра кажу, мне не зразумела, па-першае, чаму не звязаліся са мной, таму што маё прозвішча даволі-такі актыўна фігуруе побач з прозвішчам Славы. Мы дзейсна супрацоўнічалі, я гэтага не прыхоўвала ніколі, не хавалася ні ад каго. Вось чаму на сувязь не выйшлі са мной удакладніць хаця б у пытанні бежанцаў інфармацыю, мне не зразумела. І тут я шчыра кажу, вось такое абсалютна крытычнае расчараванне ў суполкі, якая абсалютна неабгрунтавана, як мінімум абвінаваціла у адной пазіцыі Славу, і заўтра мы будзем рабіць такое абскаржанне. У мяне на руках ёсць дакладна дадзеныя па верыфікацыі чалавека, якой спрабаваў, скажем так, нажыцца на праектах дапамогі. Ён ужо агучваў гэту жанчыну, але давайте мы паспрабуем гэта выкласці ў паблік. Я не выкладала ніколі прыватныя перапіскі да моманту, пакуль яны не нясуць нейкае такое вельмі важлівае абгрунтаванне, відавочна, яны не выкатваюцца. Заўтра я адчыню прыват трошкі у часціне размовы з гэтай жанчынай. І хацела бы падкрэсліць, калі працуе антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», мы з Олексай дасканала верыфікуем кейсы для надання дапамогі. Ужо неаднаразова я падкрэслівала, што мы не фонд, мы фундацыя, у нас няма адзінага рахунку, на якім мы акумулюем грошы. Усе грошы надаюцца прыватнымі асобамі на канкрэтны кейс, і відавочна, пакуль мы дасканала яго не пераверым, мы не можам у дыяспоры паведаміць, што ў нас ёсць кейс на дапамогу, таму што мы рызыкуем у першую чаргу тым, што мы можам нарвацца на злачынца, якой карыстаецца дапамогай, і гэтыя грошы будуць выкарыстаны не мэтанакіравана. То бок наше асноўнае завданне, скажам так, гэта вызначыцца, што дзейсна чалавеку патрэбна дапамога. Кейс, пра якой распавядаў Слава, ён дзейсна згадвае нам пра тыя, скажем так, злажыванні, якія выкарыстоўваюць падчас атрымання дапамогі. То бок, калі спрабуюць на адну і тую ж справу амаль з усіх крыніцаў пацягнуць, тут трэба разумець, што бюджеты ў краі абмежаваны, і проста раскідвацца налева-направа грашыма чужымі мы не можам. Таму заўтра мы выкацім прываты нашы, Слава свой, я свой, і дасканала пакажам, якім чынам вось гэта ўсё трывала, чаму з нашага боку было адмоўлена ў наданні дапамогі, таму што чалавек, якой звярнуўся, на наш погляд, выкарыстоўваў сродкі не мэтанакіравана. Таму з нашага боку трапіла адмова, яна увела нас у аману, яна схлусіла, калі пісала, што дапамога не надаецца, хаця ў нас ёсць відэа і фотадоказы таго, што дапамога была. Гэта важліва падкрэсліваць, таму што зараз, шчыра кажу, вельмі моцна пачала зноў працаваць прапаганда, пачалі працаваць правакатары, і ў мой бок у тым ліку. Таму я лічу неабходным гэта агучваць усё, я лічу неабходным, калі цябе ў чымсьці абвінавачваюць, выкатываць
доказы таго, што ты не прычэтны да справаў, якія цябе інкрымінуюць. Зараз вельмі моцны накат на Славу, вельмі моцны накат на мяне, таму мадэратарам прыгатавацца да атакі на суполкі, я лічу, што яна будзе. Таму глядзіце, калі бачыце правакатара, вы абсалютна ў мяне вольныя, вы робіце так, як лічыце неабходным. Ніколі я не крытыкавала вашыя дзеі, таму калі вы бачыце, што дзесьці у нашых суполках з'явіўся правакатар, баньце, адпраўляйце ў пекла да маскалёў, ім там самае месца, таму што яшчэ раз скажу, вельмі моцна пачалі працаваць у бок актывістаў. Відавочна, што нам прыходзіцца абараняцца ад злачынцаў, таму мы робім усё дзеля таго, каб не патрапіць у дрэнныя сітуацыі. Я да астатняга часу ніяк не каментавала сітуацыю з Вячеславам Сікорай. У нас астатні час даволі складаны адносіны ў саміх былі, але тут спрацоўвае пачуццё салідарнасці, калі я бачу вось такую шчырую брахню, я лічу неабходным заступіцца за яго, што мы заўтра паспрабуем зрабіць. Таму заўтра плануецца 3 эфіра. Гэта будзе эфір з Вячеславам Сікорай, гэта будзе мой асабісты стрым, але мне трэба патрапіць, скажем так, у такое невялічкае вакенца паміж стрымамі, і калі мяне запросяць на стрым да штаба аб'яднаных сілаў, то о 22 гадзіне мы сустрэнемся таким згуртаваннем дэмакратычных сілаў. Я яшчэ раз нагадваю, я не вхожу в склад штабу аб'яднаных сілаў, але тое, што яны робяць, мне імпануе, і я іх па магчымасці падтрымліваю. Ну і, скажем так, супярэчак паміж мной, маёй камандай, тым, што робіць штаб, нема. Таму рухаемся, на мой погляд, у правільным накірунку і, канешне, змагаемся за Беларусь. Я гляджу, вы пазбіраліся. Оксаночка Живіцька, вітаю. Василька Сакач, вітаю вас. Степан, вітаю. Нрліол, прывітала, але можна яшчэ 100-500 разоў прывітаць. Пані Марына Жышкіна, я вас вітаю. Раймунда, вітанечка. Нармалёва пішуць, окей. Васіль, не магу прачытати. Де модератори? Модератори на месцы. У мяне, напэўна, самы мадруемы чат, самыя мадруемыя суполкі, таму што у мяне такое прыемнае згуртаванне беларусаў і украінцаў, якія літаральна абараняюць ваш інфармацыйны простар ад злачынцаў. Шчыра кажу, каб не мае модератары, мне падаецца, ўжо даўно-даўно нас знеслі, але працуем у штатным рэжыме на фоне такого крытычнага бану, якое зараз назіраецца у бок украінскіх блогераў. Паведамляюць, што і Яніны Сакаловай атакуюць каналы актыўна, Олексі зноўку зносіць каналы. То бок тут насамрэч ідзе такая моцная інфармацыйная бойка, але я спадзяюся, хопіць сілаў, і зараз, я так разумею, украінскі блог будзе намагацца ўсё ж такі прапанаваць Ютубу адчыніць офіс ва Ўкраіне. Ужо казалі, чаму гэта складаная справа, ўсё павязана на рэкламе. Рынок Украіны на контррэкламы не такі вялікі, як Рашка, але калі ідзе вось такое тотальнае, скажем так, вынішчэнне украінскіх апазіцыйных, нацыянальна арыентаваных каналаў, то, канешне, украінцы і тут у гэтым пытанні мусяць не проста адбівацца, а дзейсна не проста чыніць супраціў, а выходзіць на вось такую інфармацыйную вайну і адстойваць свае правы. Я жадаю ім шчыра поспеху, таму што, шчыра кажу, ад гэтага вельмі моцна залежыць беларускамоўны контент Ютуба, таму, канешне, мы жадаем украінцам поспеху і усіляк падтрымліваем іх у гэтым накірунку. Так, давайте пробяжимся по мігрантах. На тым тыдні такая, я не могу сказаць, што асноўная і галоўная навіна была умоўны код шаурма, скажем так, але шмат шуму інфармацыйнага зрабіла. Смяяліся шмат, таму што літаральна адбылося, на тым тыдні прыгналі да гэтага транспартнага лагістычнага цэнтру
такую табанахерку мы яе называем, шаурму привезли, пиво продавали. Вось, і за дзень шаурма падскочыла ў цане ў 5 разоў, то бок людзі галодныя, відавочна, але іх працягваюць развадзіць далей, а хто не ў курсе, каб яны маглі трошку папоўніць, скажем так, энергію ў сваіх тэлефонах, яны павінны былі за 20% энергіі плаціць $100 вось тым прыкарытнікам, якія прывозілі розныя прылады для таго, каб даць зарад у тэлефоны, наварваюцца на ўсім, што можна, толькі вялікі выйшаў артыкул з бежанцамі на адным з рэсурсаў, але асноўны пасыл, што ў сярэднім адзін бежанец вытраціў блізка $20 000 дзеля таго, каб патрапіць у Беларусь. Яны атрымліваюць візу, ім клеяць іх літаральна адразу ў пашпарты, вельмі хутка ўсё гэта адбываецца. Свайго часу у адным з стрымаў я ўжо казала, што проста у будынку аэрапорта заходзяць з ноутбукамі розныя кампаніі турыстычныя і прямо на месцы клеяць гэтыя візы. То бок, абсалютна такая безобразная сітуацыя адбываецца. Зараз я вам пакажу, што знаходзіцца у Беларусі, што адбываецца ў Беларусі, таму што зараз плануецца новы поток, ужо ёсць відэакадры, давайте паглядзім. Кожнага дня паведамляюць памежныя службы Польшчы пра атакі, штодня больш за 200 чалавек, 200, 400, максімальная лічба, якую я чула за астатні час, гэта блізка 500 спробаў пранікнуць на тэрыторыю Польшчы. Палякі абараняюцца, але стае вядома таксама, што ужываецца з боку беларускіх, так нібыта службаў, ужываюцца розныя прылады, слёзацечны газ, і зараз будзе праводзіцца экспертыза па тых прыладах, па тых светла-шумавых гранатах, па тых стрэлах, якія адбываюцца на мяжы, будзе праводзіцца пераверка, і хутка Польшча павінна паведаміць пра тое, што насамрэч там адбываецца і якія прылады выкарыстоўваюцца дзеля таго, каб, скажем так, адчыніць нелегальны калідор у Польшчу для гэтых, турыстаў. Я не магу зараз нават іх мігрантамі называць, тому што гэта звычайныя турысты. Польскія памежныя службы таксама размясцілі адно з відэа, калі беларускія нібыта спецслужбы перавозяць мігрантаў. Давайте паглядзім.
Вольны майстар вітае. Вось такія здымкі прыходзяць нам ад памежных службаў Польшчы. Таксама прыходзяць сведчанні пра надання інструктажу. Я не стала размещать сегодня гэтае відэа, таму што ён YouTube можа быць расцэнены як заклікі да, скажем так, ужывання сілы, таму каналы, якія адчыненыя, мае рэсурсы, час ад часу я туды дадаю гэтую інфармацыю. Асноўны пасыл ён заключаецца ў тым, што паказваюць, куды неабходна халоднай зброяй біць дзеля таго, каб неяк абездвіжыць памежнікаў, дзе знаходзяцца такія незахішчоныя месцы, то бок гэта шыя, рукі, ногі, там, дзе няма амаль ніякіх сродкаў захісту, скажем так, абароны. Вось. І таксама распавядаць пра тое, што не бойцеся, што ў вас будуць страляць, максімум, куды будуць страляць польскія паліцейскія, гэта ў паветра, таму рабіце з ім усё, што заўгодна. Гуляюць гэтыя кадры па сеткі, каму цікава, можаце час ад часу забегаць на мой телеграм-канал, звычайна я туды закидываю, таму што, яшчэ раз падкрэслю, зараз YouTube вельмі моцна блакуе каналы, можа не хадзім з вами страціць ресурс. Ну і давайте паглядзім, як дзеруцца за шаурму. Як дзеруцца за шаурму на мяжы, некалькі відэа з мяжы за астатні час, што адбывалася каля польскага кардону. Ну і хацела бы яшчэ падкрэсліць, вывелі іх з памежнага пункту Кузніца, Брузгі-Кузніца, карэктна сказаць, і пачалі перамяшчаць бліжэй да Брэсту, што ўжо сведчыць пра тое, што там лакацыю яны ўзяць не могуць, таму яны расцягваюць гэтых турыстаў уздоўж мяжы і спрабуюць крапкава па 100-200 чалавек накіраваць калону для таго, каб прарваць кардон з Польшчы. Шаурма. حرام كريانا لا حرام ناكي هلا فك ام هاتف بكر شرابي Так, прошу обратить внимание, ребята, не знаю, стоит ли это говорить, люди подходят, начались цены с 3 рублей, сейчас до 15 дошло. На ходу цену повышают, люди возмущаются. С 3 дошли до 15 рублей. Но это кощунство, как-то надо на это обратить внимание. Where is media? Take a video! Where is the media? Take a video! Вось такая забаўная гісторыя з гэтым усім шчасцем у выглядзе шаурмы, шавермы і адзіная развлекалаўка, якая там ёсць, гэта півас наш беларускі, разбаўлены, разбадзяжаны. Канешне, усё лепшае, што называецца, турыстам. Таксама стала вядома, што у транспартна-лагістычным цэнтры вельмі моцны спалах каранавіруса. Літаральна за некалькі дзён больш за 100 чалавек былі вывезены на хуткай у лікарні. І ў той жа час паведамляюць, што ў Беларусь патрапіла кітайская вакцына, якая разлічана не для беларусаў, а ёй будуць вакцынаваць турыстаў. Вось такія навіны за астатні час па каранавірусу. Беларускія злачынцы паведамляюць пра тое, што нібыта хваля ідзе на спад, і ў той жа час мы атрымліваем сведчанні пра тое, што месцы для пахаванняў расшыраюцца шалёнымі тэмпамі, амаль у 2 разы павялічваюць тэрыторыі для пахавання загінутых ад ковіду. Відавочна, што гэта ўсё не транслюецца ў афіцыйных крыніцах. У афіцыйных крыніцах транслюецца
астатняе інтэрв'ю BBC, мы зараз да яго перайдзем. Я не стала яго сёння браць для абмеркавання, там, на мой погляд, усё зразумела, дах абсалютна паехаўшы. І зараз прыйшло відэа, як на рацэ Буг спрабуюць польскія памежнікі разгарнуць турыстаў, і мне гэта нагадала таго году мінулага гісторыю, калі наши беларусы вымушаныя былі у плаўбе з лодак плысці на тэрыторыю Польшчы. Нам паведамлялі пра тое, што людзі усяляк спрабуюць патрапіць праз раку на тэрыторыю вольнай краіны, і валанцёры, якія ў той час працавалі, крычалі, што беларусы, вы хаця б вось перад тым, як кінуцца ў ваду, метку пастаўце, дзе вас вылаўліваць, таму што мы ж не ведаем, дзе вы всплываеце. І ў мінулым годзе, калі я не памыляюся, загінуў адзін беларус, калі пераплываў увосень, ужо глыбокая восень, напэўна, таксама кастрычнік, лістапад быў, і, на жаль, не даплыў да польскай тэрыторыі, загінуў падчас свайго ваяжу, скажем так. Што прыкра. Давайте паглядзім, як польскія памежнікі спрабуюць паясніць, што хлопцы не причёмыши, их там нет, и вы, як гэта в Украине смешна, отпускники. Ну, у нас гэта турысты, як яны спрабуюць паказаць, што трошки поплытали шляхи. This river is very dangerous. This river is very dangerous. You can die. Don't go. This river is very dangerous. Вось такія кадры нам прыходзяць таксама з Польшчы. Насамрэч, я шчыра кажу, па колькасці інфармацыі Польшча зараз просто лідзіруе. Рамол Шеридан, а чому не духовным супутникам? Рамол, мне складана адказаць на ваше пытанне. Я так разумею, што кітайская вакцына, там, мабыць, тэрмін скончваецца, і яе трэба тэрмінова выкарыстоўваць. Дарэчы, ва Ўкраіне сутыкнулі з тым, што занадта шмат вакцыны засталося, і тэрмін яе годнасці выходзіць, і таксама тэрмінова неабходна яе выкарыстоўваць, і ну, гэтае масавае шчэпленне зараз, мне падаецца, трохі падчысціць склады, умоўна кажучы. Ну і давайте паглядзім, што у намётавым лагеры якой срач пакінулі турысты. Вось гэта тая мантра пра чыстую Беларусь і абы не было вайны. Dobrze, jeśli teraz jak pan dzwoni tutaj, to końcóweczkę 22 może pan zapisać, jeśli jest to 00, dzwoni pan na... Насамрэч прыходзілі жудасныя кадры, абсалютна там загажана ўсё, яны пакідалі рэчы, яны пакідалі палаткі, ежу, за якую яны драліся просто шалёнымі тэмпамі. Таксама усё, што яны не маглі з сабой аднесці, там, мне падаецца, кіламетры 2, ланцуг такой просто абсалютнага срачу, там броўны, там всё валяецца, яны не пагасілі за сабой кастры, павырубалі, там дзелянка абсалютна лысая, таму што яны грэліся, і маладыя сосенкі, якія высадзілі іх амаль пад корань, знішчылі. Так што люты ўжо час паведамляюць беларускія службы пра тое, што яны выставяць за гэта ўсё рахунак Польшчы, за тое, што Польшча справакавала крызу на мяжы з Беларусю, і зараз польскі бок павінен мзду заплаціць, кампенсацыю за тое, што адбылося. Канешне, смешна, але мяне больш рассмешыла гэтае відэа, таму што ў Менску знайшлі магчымасць схавацца пад рэкламным шчытом.
Вось так рэкламны намёт выкарыстоўваюць турысты для таго, каб адпачыць на тэрэнах Беларусі. Шмат пісалі пра тое, што яны там так любяць Беларусь, яны крычалі, што I love Беларусь, пры гэтым аніводнага дакументу, якой бы сведчыў пра тое, што людзі спрабуюць знайсці прытулак у Беларусі, няма. Таму вось яны не разглядаюць Беларусі краіну для жыцця. Яны чакаюць, што за імі прыйдуць з Нямецчыны аўтобусы, што Польшча зараз адчыніць усе памежныя пункты, таму што нібыта там пазвалі іх палякі, не палякі, а немцы да сябе ў госці, што насамрэч не адпавядае дзейснасці. І сёння на фоне таго міграцыйнага крызісу, якой стварыўся, турыстычнага крызісу, якой стварыўся, была затрымана курдская журналістка, якую затрымалі ўжо ў будынку аэрапорту. У яе із'ялі ўсю тэхніку, ўсё тое, што яна здымала. Таму у нас ж няма цэнзуры. Таксама паведамляюць, што жанчыну жывуць Жан Алі, яна спрабавала дабрацца да беларуска-польскай мяжы, каб падрыхтаваць рэпартаж аб працяглым міграцыйным крызісе. Па выніку яна была затрымана, і ўсё тое, што яна наздымала, яно із'ята. Канешне, толькі маскалям з арці можна цягацца па беларускай мяжы і здымаць вось такія прапагандон ТВ, што называецца, якія потым транслююцца па ўсіх, проста літаральна па ўсіх каналах. Балбатэ, відавочна, што яны далёка не ў бок еўразвязу, якой спрабуе вырашыць крызу. Таксама сёння еўразвяз прыняў рашэнне, што будзе надавацца дапамога тым, хто спрабуе павярнуцца дадому. Пытанне ў тым, што ім фізічна не даюць павярнуцца дадому. Хто глядзеў гульню кальмараў, вось зараз у Беларусі гэта нагадвае першую гульню «Цішэй едзеш, далей будзеш». Яны павярнуцца не могуць, любы шорах з іх боку. Гэта, фактычна расстрэльная стацця, расстрэльны артыкул. Насамрэч, зараз няма дакладных лічбаў пра тое, колькі людзей насамрэч знікла і колькі загінула, таму што толькі зараз пачынаюцца размовы пра тое, што на беларускай мяжы знікалі людзі і абсалютна невядома, куды яны траплялі. Вядомае інтэрв'ю на BBC, якое выйшла, можаце паглядзець, яно зараз гуляе па сетках. Я не стала яго выкладаць на сваім канале, я лічу, што зараз шмат абмеркаванняў па яму будзе. Адзіны вынік, якой я зрабіла з усяго гэтага, што шызоіднага канчаткова паехаў дах, і я пабачыла перад сабой хворага чалавека, якой ужо ўвогуле не арыентуецца ў тым, што адбываецца. І што самае цікавае, маскальскія прапагандон ТВ пачалі хіліць у бок таго, што стары-то чмошнік хворы. Вось, я не сачу за расійскімі СМІ, шчыра кажу, толькі тыя шматочкі, якія мне скідаюць, магу трошку пааналізаваць, паглядзець, але ўсё чакана, яшчэ раз скажу, тут украінскія лекала, як дэжавю для мяне, то бок я бачу роўна тую ж самую гісторыю, яны па-іншаму працаваць не ўмеюць. І Каранік спадзяецца, што Захад аплаціць утрыманне мігрантаў у Беларусі. Цытата. «Натуральна, ўсё будзе палічана і прад'яўлена. Экстранасць ужо прайшла, людзі знаходзяцца ў бяспечных умовах. Цяпер трэба шукаць рашэнне таго, каб яны трапілі туды, куды хочуць. Хто жадае вярнуцца дадому, калі ласка, хто хоча падаць прашэнне на статус уцекачоў у еўразвязе, ён мае такое права. І выдаткі звязаныя з тым, што нашы заходнія партнеры не зусім разумеюць, якім чынам наладзіць механізм рэалізацыі гэтых правоў, мусяць быць кампенсаваныя». Гэта заявіў паскуднік на адным з дзяржаўных тэлевізій. Пры гэтым ён не назваў, колькі грошай выдаткоўваецца з дзяржаўнага бюджэту на ўтрыманне мігрантаў на тэрыторыі Беларусі.
Вось такія астатнія навіны па тых, хто лічыцца ў нас турыстамі у Беларусі. Трошкі адвлечемся. У Беларусі з'явіўся новы мем. Вы все, напэўна, памятаеце хлопца «Хлопатнае дзельце». Зараз у нас новы мем ходзіць. Вельмі ён таксама шуму нарабіў у сацыяльных сетках за гэты час. 15 сотняў далі, на жаль, прысудзілі за ось такой, скажем так, спіч, якой не спадабаўся карнікам, і яны палічылі неабходным 65-гадовага мужчыну затрымаць. Яго завуць Анатолій Шалковіч, яго затрымалі 11 лістапада і знялі пакаяльнае відэа, якое мы зараз з вами будзем глядзець. Пры гэтым прэс-служба МОЗ апублікавала толькі яго учора, учора гэта навіна давешняя, апублікавала 17 лістапада. Праваабаронцам стала вядома, што Шалковіча арыштавалі на 15 сутак, але артыкул, па якім асудзілі інжынера, пакуль невядомы. У той жа час МОЗ Беларусі пракаментаваў гэта наступным чынам. 65-гадовы інжынер сталічнага прадпрыемства арганізаваў у падвале дома вытворчасць пратэзнай сімволікі, вырабленыя сцягі мужчына закідваў на дрэвы. Ну і давайте поглядим на нашего нового героя. Ну, мне всегда нравилось сочетание белого и красного цвета, если так сказать, Марвантьев. У меня жена рыженькая, то есть это белое с красным. Я люблю помидоры со сметаной, это тоже белое с красным. Мікрафон, прабачце. На конт пратэснай сімволікі, якую выкарыстоўваў Анатолій, давайте яшчэ раз, напэўна, павярнусь да гэтай навіны, таму што забыла вмыкнуць сабе мікрафон. Самае балючае месца, але прабачце мне, калі ласка. Так, я такая, я магу. Зараз хвіліначку, я трошку распавяду вам пра затрыманага, тому што я ўжо збегла з той навіны, прабачце. Мужчына, які любіць памідоры са сметанай, гэта у нас наш новы герой Анатолій Шалковіч. Яго затрымалі яшчэ 11 лістапада, але пакаяльнае відэа з ім прэс-служба МОЗ апублікавала толькі 17 лістапада, і 15 сотняў прысудзілі за тое, што ён нібыта друкаваў у прыватным будынку забароненую сімволіку, якую потым закідваў на дрэвы. І я вельмі спадзяюся, што ён хутка выйдзе. І наконт забароненай сімволікі сёння таксама стала вядома, што звальнілі дырэктара нацыянальнага віцебскага тэатру імя Янкі Купала за фразу «Жыве Фландрыя», боже, прабачце, за фразу «Жыве Фландрыя». Звальняюць дырэктара Александра Старых. Ён будзе звольнены за спектакль «Ціль» і фразу «Жыве Фландрыя». І сёння адбылася, дарэчы, прэм'ера. Гудзник, так, не мае звук, вже є. Ну так, мне час от часу повідомляють мої модератори, що я забыла вмикнути мікрофон. А я просто не хочу, щоб у вас під час відео була реха, тому пробачте мені, будь ласка, так, забиваюся. Спектакль був запланований на довгий термін, але після першої прем'єри чомусь мені сподобалося, що кричать «Жыве Фландрыя» і так само використовуються червоні стужки.
падчас спектаклю, і яго у краіне, дзе няма цэнзуры, канешне, забаранілі і звальняць цяпер дырэктара. Вось так і жывем. У той жа час кіберпартызаны сёння апублікавалі новы зліў. Падчас чаму я звяртаю увагу на інтэрв'ю BBC, якое даваў Плешывы, і крычаў, што ментоў збілі, нашых там пабілі, чарнашмотачнікаў відавочна ніхто не біў, і пад гэтую тэму кіберпартызаны знайшлі зліў, дзе шукаюць актыўна тых падлюк, якіх пабілі, і нічога ў іх не атрымліваецца. Фландрыя, окей, Раймунда, дзякуй. Я по-беларускаму, ведаеце, націск ставлю на астатні гук, дзякуй, што выпраўляеце. Знатна пеўняў, так, памідоры, так. Карай оплакаўся, еўразвяз ніводнага еўра не даў. Ну, так, Лупаты таксама падчас інтэрв'ю крычаў, што вы абяцалі нам забяспечыць лагеры бежанцаў, грошаў не далі, плюс яшчэ замарозілі мільярд, вядомы, на пандэмію, якой павінен быў пайсці, яны не могуць яго абналічыць. Ну і еўразвяз таксама вводзіць 5-ы пакет санкцый, анансавалі яго на канец лістапада. Тэрмінова тое, што пакет будзе даволі такі сур'ёзны, сведчыць тое, што тэрмінова вывозяцца самалёты ў Казахстан, таму што яны трапляюць, кампанія Белавіа трапляе у 5-м пакеце пад санкцыі. Я так разумею, што плануецца спыніць тыя лізінгавыя кантракты, якія ўжо дзеюць, і надаць забарону на будучы. Давайте паслухаем кіберпартызанаў і як шукалі тых, хто збіваў мірнае населенне, і выявілася, што з таго боку так і не знайшлі для прапаганды нічога цікавага. Там и избитые в милицию, вы только бойцов из Окрестина не показывали, что они были избиты. Алло. Здравствуйте. Вашему указанию. Смотри, срочно надо найти тех, кто пострадал в результате действий на массовых беспорядках, я имею в виду наших милиционеров, чтобы они дали интервью. Это очень важно. У вас есть такие? Товарищ министр, у нас пострадали в Молодечно, там сотрудник уголовного розыска из числа аппарата, но в большей степени пострадали военнослужащие внутренних войск и в Молодечно, и в Жодино. В всех остальных случаях повреждения они незначительны. А в Молодечно ваш он кто? Сотрудник аппарата уголовного розыска, который уже давал интервью о том, что когда увидел, что вырубил этот, значит, Кузик военнослужащего, он в эту амбразуру пошел для того, чтобы предотвратить нападение, получил встречный удар и зуб от ему Кудина, выбил. Да? Да. И зуб сломал, да? Да, вот эти он уже это он, да? И давал уже интервью по этому подполковник. поводу. Так точно. Ну хорошо, тогда его не надо. Понял, тогда на военнослужащих опираемся. Хорошо, давай. Есть прием, товарищ. Да. Все расскажем. Будет очень интересно. Раздушим лукашистскую гадину. Ну, вось так. Шукалі, нічога не нашукалі, і, як вы ўжо зразумелі, гэта размова была ў верасні 2020 году, але нічога так нам і не прад'явілі, ніякіх сведчанняў пра тое, што з таго боку хтосьці пастраждаў не было. У той жа час мірнага насялення закатавана было вельмі шмат на сённяшні дзень. Я яшчэ раз падкрэслю, рэпрэсіі, пад якія патрапілі Беларусі, налічваюць ужо больш за 100 000 асоб. І гэта жудасна. У той жа час зараз
агулам, калі будзем браць, ёсць праблема на мяжы. Гэта транспартны калапс. Нам паведамляюць, што шматлікія чэргі стаяць на літоўскай і польскай мяжы, некаторыя больш за 10 кіламетраў. Ёсць праблемы з перавозкамі грузаў з беларускага боку, і па гэтаму пытанні ўжо выказаліся незадаваленнем расіянцы і кітайцы, якія таксама адчулі на сабе, што такое беларускі рэжым. Вось, яны выказваюць сваё занепакоенне, і маскалі вельмі моцна актываваліся, і я яшчэ раз хацела бы падкрэсліць, на фоне актывацыі маскалёў пачалася вельмі моцная атака на беларускую апазіцыю, на тую беларускую апазіцыю, якая чыніць супраціў. Вось, мы трымаем штыхт, відавочна, не запужаць абсалютна ўсе тыя левыя вбросы, якія робяцца ў мой бок, яны мяне проста смешаць, таму я не звяртаю ўвагу. І яшчэ раз сваім мадэратарам хацела бы нагадаць, што да, у нас з вами пачынаецца інфармацыйная вайна. Ганіце ўсіх у пекла, вы ведаеце, як гэта робіцца, таму нікаго не шкадуем, калі яны заслугоўваюць за сваю брахню сустрэчы з маскалямі ў бане, туды ім і дарога. Палковніку зламалі зуб, це ўжо цікава. Кудзін, вядомы ММА, калі я не памыляюся, баец ММА, Алексей Кудзін, ён знаходзіцца зараз за кратамі. Дзейсна, падчас пратэсту ён выпісаў, скажем так, аднаму з чорнашмотачнікаў бычка, за што вымушаў быў з'ехаць на Рашку. На Рашкі яго затрымалі. Судзілішча, як я зразумела, не было, проста ён быў затрыманы, і па выніку яго перадалі беларускаму боку. Гэта вось тая гісторыя, калі мы крычым не едзьце праз Рашку, таму што гэта небяспечна. Вось, і Алексей Кудзін зараз знаходзіцца у месцы заключэння у Беларусі, таму яго лёс нам вядомы, і, на жаль, вось гэта той з 1500, за якім мы, безумоўна, сочым і робім усё магчымае, каб як можна гучней пра іх нагадаць. Вось, з астатніх навінаў. Еўрапарламент абмеркаваў сітуацыю на польска-беларускай мяжы і заклікалі да наступных дзеяў. Павінен стварыцца чорны спіс, у якой войдуць перавозчыкі, якія падтрымліваюць незаконны воз мігрантаў у Беларусь. Таксама ў новым бюджэце еўразвязу будзе перадугледжана 6 мільярдаў еўра на абарону мяжы еўразвязу. Таксама 3,5 мільёны еўра выдзяляецца на падтрымку добраахвотнага павернення мігрантаў на радзіму. І таксама галава Еўракамісіі пацвердзіла, што на польска-беларускай мяжы мае месца не з міграцыйным крызай, а з спробай дэстабілізаваць еўразвяз рэжымам Лукашенка. Гэты цынічны шантаж меў адваротны эфект. Еўропа адзіная ў салідарнасцю з Латвіяй, Польшчай і Літвой у гэтым пытанні. І ў той жа час, як стала вядома, у Літве тым, хто ўсё ж такі змог патрапіць на літоўскую тэрыторыю, ім не даюць статус, ім даюць 300 еўра і адпраўляюць дадому. Кіеўская хунта, вітанечка, вітаю. Вось, такія астатнія навіны, якія мы маем за некалькі дзён. Мы чакаем навінаў ад Мікалая Статкевіча, мы чакаем навінаў, што будзе адбывацца ў Гомлі. Зараз я хацела бы звярнуць увагу на астатні артыкул, якой размясцілі па Мікалаю Статкевічу. Артыкул гучыць як Мікалай Статкевіч. Усё гэта хутка павінна завяршыцца. Пазітыўныя прагнозы лідара беларускай апазіцыі. Судовы працэс над Мікалаем Статкевічам, Сергеем Ціхановскім, Ігорам Лосікам і яшчэ некалькімі палітычнымі актывістамі і блогерамі ідзе да завяршэння. Пра гэты зачынены ад грамадскасці суд з госцем рацыі, жонкай палітычнага зняволенага Мікалая Статкевіча Марынай Адамовіч размаўлялі журналісты.
Яна кажа, журналісты, спачатку, канешне, пра Мікалая Віктаравіча, над якім адбываецца суд, і над іншымі удзельнікамі гэтага працэсу, на якой стадыі зараз працэс. Пані Марына дае наступны каментар. Гэты працэс на тэрыторыі СІЗА ўжо цягнецца практычна 5 месяцаў. Судзяць з закрытым судом. Адвакаты знаходзяцца пад падпіскай аб неразгалошванні, што цалкам выключае асноўныя прынцыпы ажыццяўлення правасуддзя, якія задэклараваны ў нашым заканадаўстве. Наперш, гэта спаборніцтва бакоў. Адзін бок можа здымаць фільмы яшчэ да таго, як прад'яўлена абвінавачванне, і публічна дэманстраваць іх. Другі бок не можа сказаць нават сваякам, на якой стадіі ідзе працэс. Але на сённяшні дзень, гледзячы, як адбываецца сама працэдура, то, верагодна, завяршаюцца спрэчкі бакоў, і наступным этапам працэса павінна быць вынесенне прысуду. Калі гэта адбудзецца, дзе гэта адбудзецца, я нічога пракаментаваць не магу, бо не ведаю. Адзінае, што ў адпаведнасці з крымінальна-працэсуальным кодэксам, нават у выпадку, калі суд адбываецца ў закрытым рэжыме, вымагае вынесення рэзультатыўнай часткі прысуду публічна. Таму я вельмі спадзяюся, што хаця б гэтая норма заканадаўства не будзе парушана. Так што чакаем. Я спадзяюся, што пра дату вынесення прысуду нас паставяць у вядомасць, хаця не выключае любога развіцця падзей. Вось такая сітуацыя. Усё, што я ведаю, гэта з лістоў Мікалая. Ну, а паколькі ён у гэтым працэсе не ўдзельнічае, то мая інфармацыя абсалютна абмежаваная. Але яшчэ раз адзначу, што ўжо 5 месяцаў без перапынку цягнецца гэты так званы суд. Журналіст. І вы Міколу Віктаровича не бачылі з моманту затрымання. Тады гэта ўжо больш года. Пані Марына Адамович адказвае. Па-першае, ўжо 1,5 гады. Адзін раз я яго бачыла за месяц да пачатку суда. Пасля таго, як яго этапавалі з Жодзіна ў Гомель. Адно спатканне нам было прадстаўлена. На сённяшні дзень ужо прайшло паўгода, як яго не бачыла. За 1,5 гады адзін раз. І у апошніх лістах яна кажа, я думаю, што гэта пытанне настрою, бо цяжка уявіць, што Мікалай можа паводзіць сябе як чалавек, які расчараваўся, альбо які страціў упэўненасць. Не, наадварот, ён вельмі падтрымлівае мяне, вельмі падтрымлівае людзей, якія на волі, і ён бясконца аналізуе сітуацыю. Я увогуле здзіўляюся, як пры абмежаваным доступе да інфармацыі ён робіць такія глыбокія высновы. І яго высновы нязменна пазітыўныя. Гэта ўсё, гэта дастаткова, гэта павінна хутка завершыцца. Вось такія навіны з таго судзілішча, якое павінна адбыцца, і даволі кранальны ліст накіраваў астатні раз Мікалай Статкевіч. Мы абмяркуем яго заўтра. Мы з вами гадзіну ў эфіры. Вітанне з Донбаса. Андрей Соболев, вітаю вас. Не забывайце дапамагаць праектам. Мы сабралі з вами ў гэтым месяцы 100 гривень. Таму, напэўна, ў гэтым месяцы мы не зможам накіраваць дапамогу сем'ям. Таксама неабходна было абвясціць збор, таму што учора стала вядома, што памерла матуля Саша Беспалова, таму я сёння не стала кранацца гэтай тэмы, але заўтрашні збор, заўтрашнія сродкі, сёння я выведу з данай сістэмы 100 гривень, пакладу іх, умоўна кажучы, у скарбонку. Заўтрашні збор будзе аб'яўлены для Саши Беспалова, і ўсё тое, што мы з вами заўтра зможам сабраць, я накірую на яго прыватную картку, і таксама заўтра я такую плашку зраблю з яго асабістым нумарам карткі, на якую ідзе збор. Калі вы палічыце неабходным непасрэдна прыняць удзел, калі ласка, зрабіце гэта. Калі вы хацеце гэта зрабіць праз маю данэйт-сістэму, праз экран, усе паведамленні, безумоўна, я яму накірую, і ўсё тое, што ў нас заўтра з вами атрымаецца сабраць, мы накіруем Саши Беспалова. Таму трымаем штыхт. Заўтра яшчэ раз падкрэсліваю, нагадваю, кажу пра тое, што ў нас павінна адбыцца размова з Вячеславам Сікорай. Мы будзем абмяркоўваць пытанне накату на яго на конт бежанцаў. Так, Нрыльол, мы можам яго толькі вызваліць. Выключна, я згодна, тут пагаджаюся.
Так, ну тільки що мені прийшла ідентифікація на Zoom-конференцію з штабом Об'єднаних Сил. Завтра ми разом ідемо з імі. Дякую за запрошення. Вельми приємно буде побачити водну команду. Завтра обміркуємо заключення Віктора Гончара. Ми завтра будемо розглядати артикули, які, на його погляд, з'являються порушенням. І я ще раз підкреслюю, вельми важливо не зрадити тим принципам, які ми у вольній Білорусі спробували запустити у 1994 році. Тримаємо штифт, не здаємося, нікого не боїмося, не глядячи на всі спроби дискредитувати або ніяк, я не ведаю, мене підбити, нічого не отримується. Ми разом з вами сябри, канал расце, перегляди растуть, за що я вам вельми щиро вдячна, за те, що ви допомагаєте підтримувати білоруськомовний YouTube, за те, що ви підтримуєте мене во всіх українських питаннях. Українці, тримайтеся, у нас з вами попереду тяжкі часи, мені подається. Снежень, мабуть, ми ще ніяк здоліємо більш-менш спокійно, але судячи по тих повідомленнях, які приходять на студень місяць, це січень українською, буде у нас тут з вами весело, тому, хлопці, підношу патрони. Тримаємося. Щирі очі, яскраве серце, палаючі голови. Тримаємо штифт. Дякую за те, що ви у мене є. І пам'ятайте, покуль живуть білоруси, живе Білорусь. І, звісно, слава моєї України.